Христос воскрос, сапраўды воскрос, і дарагія ўсіх віншую са светлым святам Пасхі. Працягваем святкаванне Христового Воскресення і сёння з вами маем другую нядзелю велікодную, нядзелю Божай міласэрнасці. На пачатку дазвольце зачытаю вам урывак Евангелія на сённяшнюю нядзелю. З Евангелія паводле Яна, калі быў вечар таго першага дня тыдня і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёны ад страху перад юдэямі, прыйшоў Jesús і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Jesús зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Отец, так і я пасылаю вас». І, сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святого. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, на кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блісені, быў з імі, калі прыйшоў Jesús. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго рану ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, не ўкладу рукі свой у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя, Тамаш з імі, хоць дзверы былі замкнёны, прыйшоў Jesús, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае, дай руку твою і ўкладзі ў бок мой, і не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Jesús кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Jesús перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Jesús ёсць Месія, Сын Божы, і каб, веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Як бачым, такім, скажам, цэнтральным момантам урыўку сённяшняга Евангелія ёсць асоба Тамаша. Ну і гэтая асоба, на жаль, нам можа так здавацца, што яна малюецца негатыўна, што вось усе астатнія вучні паверылі, казалі Тамашу, што Jesús воскрос, і ён прыйшоў да нас, а ён кажа: «Пакуль сам не ўбачу на ўласныя вочы, не паверу». Ну, але калі так мы вяртаемся да Христового Воскресення, што адбывалася, то бачым, што ўсе вучні, апосталы на пачатку таксама не верылі, як і Тамаш, казалі, што мы не верым, пакуль не ўбачым, жанчыны кажуць, што ён воскрос, мы не верым. Вось, і сам Христос прыходзіць да іх, яны бачуць на ўласныя вочы яго, і тады ўжо маюць дар веры ў дачыненне да Воскресення. Мы сёння глядзім на асобу Тамаша, і ў гэтай асобе хацеў бы, каб кожны з нас убачыў самого сябе. Сколькі шмат маем сумніваў у веры, сколькі часта мы ў веры ёсць такія абыякавыя да духоўнага жыцця. Вось гэтыя розныя грахі, якія ёсць супраць нашай веры, і в нейкай ступені гэтая слабасць Тамаша ёсць у жыцці кожнага з нас, калі маем дачыненне да веры ў Христовае Воскресенне. Але паглядзіце, Христос не пакідае асобу Тамаша, і другі раз, калі ён аб'яўляецца, Тамаш ёсць з апосталамі, пра гэта мы сёння чытаем, і ён менавіта ставіць акцэнт на асобе Тамаша, каб Тамаш паверыў. І вядзе з ім гэты дыялог, і кажа Тамашу: «Ось, дакраніся да маіх ранаў і стань веруючым, паверу маё Воскресенне». Іншымі словамі, так як і апосталам на тым першым аб'яўленні хочуць даць дар Духа Святога і Тамашу, каб Тамаш паверыў. Ведаеце, для Яна Евангеліста вельмі важна ставіць акцэнт на Христе воскрослым, але на Христе воскрослым, который цярпеў. Таму што сёння Jesús прыходзіць паказваць вось раны ад цвікоў, вось бок прабіты, калі ласка, дакраніся да гэтых ран. Чаму евангелісту Яну гэта важна? Таму што ён хоча, каб кожны, хто глядзіць на Христа зраненага, церпячага, убачылі, што гэта ёсць вяршыня Божай любові, а калі сёння у нас ёсць нядзеля Божай міласэрнасці, кажам, вяршыня Божай міласэрнасці ў дачыненні да нас. І знакам таго, што Тамаш з верою прымаюць Христа воскрослага, ёсць ягонае выказванне:
так як сьогодні чуємо у Євангелії, «Пан мой і Бог мой». Іншими словами, Тамаш підтверджує, що Ісус воскрес, але більш того, Тамаш приймає Христа у своє життя, але Христа якого? Повного милосердності, бо бачить його руки і пробитий бок, знак терпіння і знак вершення ось цих терпіннів, яке виявляється у милосердності Божій до нас. Коли так розважаємо над тою Божою милосердністю, то хотів би зараз звернути увагу на особу Святої Фаустини, яка, звісно, з'являється важною в сьогоднішній день, бо вона показала нам цей образ, який був їй об'явлений. Ну і той дзьонник Святої Фаустини так само об'являє тою Божою милосердністю в цьому світі. І Святая Фаустина сказала такі слова, недокладно їх цитую, але думка була така, що Ісус хоче, щоб, прийнявши Божою милосердність, ми цю милосердність несли у світ, самі її обвіщали. Бо Святая Фаустина каже, коли ми цього не будемо робити, Бог нас не признає. І во знаком того, що Тамаш приймає цю милосердність, є укладання рук у його рани. І він прийняв і після вже пішов обвіщати. Так сьогодні чую, наприклад, знаком цього обвіщення є Божої милосердності для апостолів відпущення гріхів. Тобто проявлення Божої милосердності, на ком відпустите, відпускайте, на ком покинете, на тим застануться. Мої дорогі, прийняти Христа у воскреслого у наше життя, це значить прийняти Його любов і милосердність, яка виявилась у воскресенні, і йти і обвіщати це там, где мы поставлены. Есть сумная новина, которая напоткала нас на этом тыдне, смерть папы Францишка. Хотелось бы после ягоную особу поставить нам у приклад. Бо это был человек, який старался обвещать Божию милосердность у этом свете праз конкретные деяния. Пам'ятаю, як мне клалися доброслови папы Францишки, які он скеровал до святаров, где казал про споведь святую. И он казал до святаров, и я вот тоже стараюсь быть таким святаром, который у споведи святой обвещая Божию милосердность. И он сказал такие простые слова: «Будьте милосердными до всех людей, як и Отец наш милосердный». Папа Францишек эту милосердность так само проявлял у конкретных деяниях, коли особливо акцент ставил на допомогу потребуючим, бедным, вязням, мігрантам. Його це було вельми важно, щоб ті люди, які потребують цієї милосердності, отримали. Нехай же ягоная особа стане для нас так само знаком того, що і ми, дорогі, покликані обвіщати Божию милосердність. Докранувшись до рану Христа, прийняли цю милосердність, а тепер йдемо обвіщати. Ну і знаком, конечно, для нас буде то, що ми будемо шукати і бачити в цьому світі, у своєму житті, усіх, хто потребує цієї милосердності. Людям зраненим, людям хворим, не ведаю тим, хто не пробачений, тим, которым потрібна підтримка. Так що маємо шмат тих категорій людей, які Божої милосердності від нас, про наші діяння потребують. Я ще раз усіх со святом, Христос воскрес для того, щоб ми могли прийняти це воскресіння і обвістити усьому світу. Амінь. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи и предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!